100 фотаздымкаў жывой прыроды, 100 працаў, прыгожых і часам страшных, смешных, а часам сур'ёзных, розных, але аб'яднаных адным крэдам. Свет – гэта цуд, да якога варта прыгледзецца. У Гомлі распачаўся міжнародны фотафестываль «100 цудаў свету». Цуды гэтыя зачароўваюць сваёй прыгажосцю, адарвацца проста немагчыма. А хто ж стварае гэтыя цуды, распавялі нам арганізатары. Кто-то из них профессиональный фотограф, который этим зарабатывает на жизни, кто-то просто человек, который оказался в нужное время в нужном месте и сфотографировал интересный кадр. В общем-то, 3 зала показывают совершенно разные стороны жизни, начиная от животных, экзотических животных или в необычной ситуации, и заканчивая чудесными пейзажами и просто людьми. Фестываль «100 цудаў свету» – гэта штогадовый праект арт-цэнтру з Расіі з Санкт-Петербургу разам з часопісам National Geographic. Для экспазіцыі абіраецца лепшае з лепшага. І, як кажуць журналісты часопісу, выбар – гэта 100 здымкаў з 35 тысячаў. Разнастайнасць прыроды планеты, а таксама розных культураў, краіны і кантыненты, звычаі і традыцыі з усіх куткоў зямлі. Выстава займае насамрэч ажно 3 залы. Гэта жывёльны свет, людзі і гарады ды краявіды. Экспазіцыю ж можна пабачыць да сярэдзіны чэрвеня ў Гомлі, нагадаю, у галерэі імя Вашчанкі. Ну што ж, не агляд атрымаўся, а анонс вось такіх сапраўдных падарожжаў, як у прасторы, гэтак і ў жыцці асобных людзей. Вясна прыйшла, таму хочацца кудысьці рушыць, калі не атрымліваецца фізічна, то хаця б ва ўяўленні, праўда, альбо проста ў бясконцай дарозе да прыгожага.